Максим Богданович, Агата. Помню, ішла я до ратуші хутка. Поглядіть, як горять відьмаки. Тільки чую, гукає Марутка. Бач, Агата, красунчик який. У задуменні, марудной ходою, увобраний в шалом золотий, ехал ён на коні самотою, а прихожий, як Юрий святий. Шмат адгэтуль мінулася часу. Ах, калі б ізноў павідаць і коня, і убранства пакрасу, і знаёмую сэрцу пастаць. Я сяджу дзень за днём у аконца, ды праду апрыкрэлы кужэль. І гудзіць, усё гудзіць верацёнца, як у полі далёкім мяцель. Ах, чаму я? На што змарнавала так свае маладыя гады? Ах, чаму я? На што не спытала, хто ён гэткі і едзе куды? Толькі взведаць, і з воску фігуру я найменнем яго ахрышу. Выйду ноччу на поле ў буру і закляцце сваё нашапчу. І праз свіст, праз гудзенне вятрыска, цераз шум прыдарожных ракет я пачую так блізка гук знаёмы ад конскіх капыт. Не забыць мне, што спасі не трачу, што душу веражбою гублю. Але знаю, яго я пабачу і нарэшце скажу, як люблю.